Пра іх было шмат сказана, але будзе сказана яшчэ больш. Беларускі АМАП, верныя дубаломы рэжыму Лукашенка. Мяне завуць Яніна, і вы на канале Дзікае паляванне. Перад тым, як мы сарвем маскі з амапаўцаў, я папрашу вас паставіць пад гэтым відэо падабайку, напісаць некалькі слоў у каментарах і падпісацца на канал, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. Таксама вы можете дапамагчы працы нашай каманды матэрыяльна. Спасылка для ахвараванняў у апісанні. А зараз мы пачынаем. Першы ў спісе Мазуркевіч Марыя Івановна, прапаршчык міліцыі Гродзенскага аблвыканкаму. Прымала ўдзел у нападах на прыхільнікаў перамен і неаднаразова выступала так званай пацярпелай. Напрыклад, супраць фармацэўта Марыны Палікарпавай, якая сама ж Мазуркевіч раней затрымала і збіла. Падчас збіцця, што характэрна, Мазуркевіч прадстаўлялася Настай Лукашэнкай. У выніку па лжэсведчанні Палікарпавай прысудзілі 2 гады хатняй хіміяй. Выступала таксама пацярпелая на судзе супраць 69гадовай пенсіянеркі Галіны Міхальчук. Міхальчук судзілі за думказлачынства, проста за тое, што яна дзялілася сваім меркаваннем аб тым, што адбываецца ў краіне. Як вынік, 2,5 гады калоніі. Зноў Менск. Камандзір групы 2-й роты 4-го ўзвода АМАП ГУС Мінгарвыканкама, капітан міліцыі і былы супрацоўнік украінскага Беркута Кімчыжы Сяргей Пятровіч. Баючыся пераследу за сваю злачынную дзейнасць ва Ўкраіне, пераехаў у Беларусь і аддаў прысягу Лукашэнку. Кімчыжы азначыўся ў лжэсведчанні супраць ДДЖ перамен, а таксама браў удзел у іншых карательных акцыях супраць беларусаў. Погнали. Ребята, здравствуйте. Милиция. Побудьте, пожалуйста. Вы можете идти. С хорошего дня, до свидания, удачи. Вы просто показали свою позицию, правильно? Извиняюсь. А это что за одно? Я вас извиняю. Хорошего дня вам. Хорошо отдохнуть. За сваю дакладную службу яму нават зладзілі экскурсію ў адзін з палацаў Лукашэнкі. Як гаворыцца, служы, дурань, атрымаеш значок. Яшчэ адзін заахвочаны начальствам прапаршчык Высоцкі Владзіслав Сяргеевіч, міліцыянер 2-й роты 4-го ўзвода АМАП ГУС Мінскага гарадскога выканаўчага камітэта. Атакаваў беларусаў і падзарабляў ціхаром. Відавочцы ўспамінаюць, 13 снежня ў Мінску па вуліцы Бурдэйнага з аўтобуса МУС выйшлі 2 ціхары – Высоцкі Владзіслав і яго напарнік. Яны рухаліся да канца вуліцы і павярнулі направа да мацерыка. Па дарозе яны каардынавалі АМАП. Наступны ў нашым спісе старэйшы сяржант Івашкоў Віталь Ігорович, міліцыян 2-й роты 4-го ўзвода АМАП ГУС Мінгарвыканкама. Яшчэ адзін карнік і лжэсведка, фабрыкаваў пратакол і выступаў сведкамі супраць журналісткі газеты «Новы час» Дыяны Сарадзюк. Нагадаю, яе судзілі за акцыю пратэста, на якой яе нават не было. Таксама выступаў і лжэсведкай па справе сясцёр вязняў сумлення Анастасіі і Вікторыі Міранцевых. Яшчэ адзін злыдзень Астапук Ігор Рыгорович, старшы сяржант міліцыі. Паводле некаторых звестак, байцы яго ўзвода маюць дачыненне да забойства беларускага героя Рамана Бандарэнкі. Не грабаваў Астапук і лжэсведчаннямі. Выступаў у якасці пацярпелага ў судзе супраць Іллі Фрэні за тое, што малады чалавек паспрабаваў дапамагчы чалавеку, якога супрацоўнікі АМАПа павалілі на зямлю і пачалі біць. Ілле прысудзілі 4 гады калоніі агульнага рэжыму. Таксама Астапук засвяціўся і лжэсведкай на судзе супраць вядомага апазіцыйнага дзеяча Юрыя Губарэвіча. Наступны ў нашым спісе прапаршчык міліцыі Кулікоўскі Руслан Юрьевич, супрацоўнік АМАПа, які ўдзельнічае ў аперацыі «Шлюз», правакацыйнай перакідцы блізкаўсходніх нелегалаў да мяжы з Польшчай і Літвой. Менавіта ягоны аўтамабіль быў заўважны пры дастаўцы мігрантаў да мяжы, паведамляе канал «Кіроўца 97». Наступны ў нашым спісе камандзір групы 2-го ўзвода роты па забеспячэнні грамадскай бяспекі на аб'ектах чыгуначнага і паветранага транспарту Ярмалюк Роман Вітальевич, як і астатнія ўдзельнікі сённяшняга антырэйтынгу, удзельнічаў у падаўленні пратэстаў 2020 года. Таксама адзначыўся тым, што быў саўдзельнікам выкрадання байца Аляксея Кудзіна, якога таемна вывезлі з Расіі. У канцы зноў вернемся ў Гродна. Старшы лейтенант міліцыі, камандзір групы атрада АМАП УУС Гродзенскага аблвыканкама Рахунак Дмітрый Александрович. Рахунак праславіўся тым, што браў удзел у пастановачным затрыманні Сяргея Ціханаўскага. Па факце узброеным нападзе і выкраданні. Таксама і
засведчыў супраць яго і іншых фігурантаў справы ў суде. Па далёкія гістарычныя прыклады хадзіць не трэба. Прямо зараз на нашых вачах в Украіне адбываецца гісторыя, і расійскі ОМОН выступае там на баку зла. За недахопу салдат расійскіх амапаўцаў, якія звыкнуліся разганяць мірныя дэманстрацыі, кідаюць у мясасечку. А іх бацькам нават не тлумачаць, у чым была справа. Так, гэтым летам байцоў сахалінскага амапа, якія толькі заехалі на ратацыю, без тлумачэння прычын адправілі на тэрыторыю самаабвешчанай так названай ЛНР. Аказалася, што яны павінны прымаць удзел у баявых дзеяннях. Як вынік, усе 12 чалавек вярнуліся дадому ў трунах. А як вы думаеце, які лёс чакае іх беларускіх калегаў? Падзяліцеся меркаваннем у каментарах. На сёння гэта ўсё. Дзякуй, што паглядзелі гэты ролік і да новых хуткіх сустрэч. Жыве Беларусь!